Каля паўсотні супрацоўнікаў следчага камітэта ненадоўга пакінулі свае працоўныя месцы, каб паказаць, на што яны здольныя ў спорце. Усяго ў рэспубліканскім чэмпіянаце па службовым шматбор'і ўзялі ўдзел 8 каманд з усёй рэспублікі. Немала ў іх шэрагах і прадстаўніц прыгожага полу. Ганна Дабравольская прынесла сваёй камандзе шмат балаў. Яе рэзультат у ціры лепшы сярод жанчын. Стрелять нравится, особо так нигде не училась. Первый раз пистолет взяла 3 года назад. Стреляем периодически, раз в год, стабильно сдаем нормативы. Следчыя спаборнічалі не толькі ў стральбе, але таксама і ў плаванні, бегу на розныя дыстанцыі. Моцным звяном у легкаатлетычнай дысцыпліне для каманды Брэсцкай вобласці стаў Сергей Свіціш. Бегам ён займаецца ўжо больш за 10 гадоў. На яго спартыўным рахунку некалькі прызавых месцаў у рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтвах. Я скажу, хорошие такие мероприятия, которые способствуют не только укреплению здорового образа жизни, а также и общение между сотрудниками, также узнают друг друга, общаются. Эти 2 дня пролетели очень незаметно, быстро. Мы получили максимум удовольствия, наблюдая, как наши сотрудники в такой сложной борьбе пытались добиться хороших результатов и принести победу своей команде. Прекрасно было наблюдать в бассейне, как каждый выложился просто максимально, а сегодня на беговой дорожке. Галоўная мэта чэмпіянату, кажуць арганізатары, далучыць супрацоўнікаў следчага камітэта да здаровага ладу жыцця, зацікавіць спортам, каб яны заўсёды заставаліся ў добрай фізічнай форме. Для тых жа, хто пакажа лепшыя вынікі, спаборніцтва стане прыступкай да новых вышынь на Алімпе. Это дает возможность для подготовки сотрудников Следственного комитета и участия в межведомственных различных чемпионатах по различным видам спорта, в частности БФСО «Динамо». Вот служебное многоборье, и вот в конце июня также будет проводиться служебное многоборье в БФСО «Динамо», куда лучшие спортсмены нашего всего Следственного комитета будут выбраны и примут участие как от всего ведомства Следственного комитета. Па выніках напружанай барацьбы ўзнагарода за першае месца на чэмпіянаце 2 год запар адпраўляецца ў сталіцу разам з камандай цэнтральнага апарата следчага камітэта Рэспублікі Беларусь. Серабро ў каманды Гомельскай вобласці. Замыкаюць тройку лідараў магіляўчане. Нашым землякам, камандзе Брэсцкай вобласці, да п'едэсталу пераможцаў не хапіла зусім трошкі. Яна на 4-м месцы. Аліна Ракуць, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія Брэст.